З нами, значыць, імкненне да ведаў гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. І зноў юныя, цікаўныя, таленавітыя правяраюць свае веды па-беларуску. Слова капітанам. Тимафей, калі ласка. Прывітанне. Прывітанне. Сёння мы прыйшлі з 56-й гімназіі. Побач са мной стаяць вучні 7-го класу Антаніна і Кацярына. Ведаем беларускую мову, любім размаўляць на ёй і стараемся размаўляць. Тимафей, толькі яшчэ я не пачула, а вы самі ў якім класе вучыцеся? Я вучуся ў 9-м класе. О, так вы добрая падтрымка для вашых сябровак. Дзякую. Скажыце, калі ласка, як называецца ваша каманда? А наша каманда называецца «Дзімгаўцы». Выдатная назва, прыгожая. Жадаю перамогі камандзе «Дзімгаўцы». Давайте паслухаем Валерыю, капітана другой каманды. Вітаю, Валерыя. Добрый день. Добрый. Наша команда называется «Гузики», и мы так само с 56-й гимназии. Я учусь в 9-м классе, Ганна так само, а Лизавета учится в 7-м классе. И я хотела бы передать приветствие нашей наставнице белорусской мовы. Ну, вядома. Паніковой Ирине Ивановне. И она допомагала нам, и мы вельми дякуем ей. Ну что ж, дякую и вам, Валерия. Я команде «Гузики» так само жадаю перемоги. Шановные гульцы, за ходом нашей гульни будет сочить назиральник, письменник, мововед, выкладчик белорусской мовы и литературы Святослав Крупенько. Вітаю вас, наши дорогие гульцы, удельники черговой телевикторины. Привітанне и вам, шановные телеглядачи. Рады бачыць усіх, хто гэтыя хвіліны правядзе разам з намі, трапна адказуючы на прапанаванае пытанне. Перадачы зычу поспеху, удачы. Нехай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслав, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе прыгадваем, каманды адказваюць на пытанні «Ці праўда што?». Варыянты адказу толькі два – так ці не. Гэта своеасаблівая разминка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Правильный отказ принесе 2 баллы. Неправильный ничего не даст. Отказы команды шукают по чарзе, а починает тая тройка, якая беспомылково откажа, у яким городе стоит помник литеры унескладовая. Так, Лера, який же ваш вариант? Мы лечим, что это город Тураў. Тураў. На жаль, это неправильный отказ, и першим у нас пачне Тимофей и его цудоўная команда «Дзімгаўцы». Ці правда, что на экране крумкач? Вырожденный крумкач. Тимофей, я думаю, что вы уже подрыхтовали отказ. Так, ці не, гэта крумкач? Не, гэта не крумкач. Малайчына, наступное пытанне для команды «Гузики». Ці правда, что назовник шинель жаночага роду? Ну, это же в русском жаночий, значит, будет на мужчинском. Дзяўчаты, Валерия, вам треба прымаць рашэнне, так ці не? Не. Это правильный отказ. Малайцы. Наступное пытанне зноў дзімгаўцам. Ці правда, что замест пропуску у слове «здоровье» треба писать апостроф? Нет, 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 не треба, не треба. Ваш отказ, Тимофей? Не. Правильно, малайцы. И апошнее задание для команды «Гузики». Ці правда, что на экране батян? Нет, это ж бусел. Так, Валерия, я разумею, что вам бы еще пообмярковывать несколько секунд, однако треба давать отказ. Так ці не? Не.
На жаль, цяпер вы разумееце, што гэтую птушку бусла у некаторых раёнах нашай вялікай прыгожай Беларусі называюць бацяном, таму што гэтая птушка ў ботах ходзіць. Запомніце, калі ласка. Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 і 2. Робім крок да наступнай гульні, перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Першымі за перамогу будуць спрачацца Ганна і Кацярына. Яны паспрабуюць перакласці сказ. Пусть исполняются все ваши мечты. І першай была Ганна. Нехай збываюцца ўсе вашы мары. Гэта правільны адказ. Віншуем вас. Яшчэ можна было сказаць, нехай здзяйсняюцца ўсе вашы мары. Малайчына, малайчына Ганна 2 балы прынесла ў скарбонку каманды Гузікі. Капітаны, ваша гульня. Ну, пэўна, настаўніца зрэдку можа так сказаць. Я вас предупреждала, теперь пеняйте на себя. Тимофей был первый, не спешался сапраўды, аднак, напэўна, мае правильный отказ, калі ласка. Я вас попереджвала, а теперь крыдуйте на себе. Беспамылкова, вы маете рацию. А вось Валерия не пераклала, тому что пэўна николи такого выразу не чула. Лизавета и Антонина гуляют. Девчатки, руку на кнопку. Вам лучше несколько дней переждать. Першай была Лизавета, спокойно собралася и дае отказ. Я лічу, что это... Вам лепей некалькі дзён перачакаць. Малайчынка, выдатны адказ. Дзякую. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, вы проста малайцы. Пакуль добра гуляеце, шмат ведаеце, знаеце. Скажу толькі пару слоў у дачыненні да апошняга сказа. Тут можна было карыстацца некалькімі адметнымі варыянтамі. Наракайце або крыўдуйце на сябе, ці яшчэ лепей дакарайце сябе. Вось яно як. Жадаю вам поспеху далей. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад. 6 на 6. Ну, а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдкаўжывальных і не толькі. Вывести на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну, а гульцам застанецца выбраць з трох варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Шаноўныя ўдзельнікі, звычайна пачынаюць у нас тая каманда, якая набрала меншую колькасць балаў. Аднак у гэты момант лік гульні 6 на 6, нічыя. Таму я вам прапаную зрабіць так. Пачне каманда Гузікі, таму што гульню пачынала каманда Дзьмухаўцы. Вы не супраць? Не. Ну і не супраць, і цудоўна. Гузікі, вам першае слова. Назоўнік тлум. Які сэнс ён мае? Тлум – гэта шум, гоман, тая самая сумятня. Будынак для складвання абмалоту і ачыстки збожжа. Прыстасаванне для распылювання вадкасцей. Лера, хто будзе даваць адказ? Адказваць будзе Ганна. Мы лічым, што тлум – гэта будынак для складвання абмалоту і ачыстки збожжа. Дзяўчаты, так шкада, ну расхваляваліся, напэўна. Нічога страшнага, усміхайцеся, проста зараз усміхайцеся. Тимофей, ці ёсць у вашай каманды адказ? Так, мы маем адказ, і адказваць буду я. Калі ласка. Мы лічым, што тлум – гэта шум, гоман, суматня. І гэта правільны адказ, малайцы, добра.
Вам же и наступное слово – паркан. Что это? Паркан – это помешкание, где находятся паровые котлы. Огорожа с бервенов. Штыкетин. Осветляльный прибор с нескольких подсвечников. Тимофей, подрыхтовались. Так, кто будет отказывать? Отказывать будет Катерина. Паркан – это огорожа с бервенов. Штыкетин. Это правильный отказ. Вы маете рацию, девчатки. Обовязково. Наступное питание будет вашим. И правильный отказ так само будет вашим. Вяпрук. Вяпрук – это паляўнічы на ваўкоў. Это нежаканая небяспека, это самая засада. Это самец свиньи. Валерия, разгубились наши девчата, но я думаю, упэўнена, что их интуиция не подведет. Валерия, кто на гэты раз будет отказывать? Отказывать буду я. Калі ласка, як сапраўдны капитан у тяжкую хвилину? Наша команда лечит, что вяпрук – это самец свиньи. Это правильный отказ. Дякую вам за ваши веды. Ну, а теперь шановный Тимофей и его прыгажуни сябровки. Миткаль. Вось такое слово. Миткаль – это вырабленная овечья шкура. Долгий ворс на трикотажных вырабах. Самая простая, тонкая бавовняная тканина. Скажите, калі ласка, Тимофей, ці ёсць у команды дзьмухаўцы отказ на гэтае пытанне? Так, мы маем отказ. Хто яго дасць? Отказаць буду я. Калі ласка. Мы лічым, што міткаль – гэта вырабленая авечая шкура. Ну, так бывае, дзяўчаткі. Калі ласка. Отказваць будзе Лізавета. Мы лічым, што міткаль – гэта простая, тонкая, баваўняная тканіна. Это правильный отказ, девчата, порадуйтесь, молодцы. Вам же и наступное пытание. Приметник. Причем у размовах ён частей выкарыстовывается. Чапурны. Это значит, які? Чапурны – это прибраны, прихорошаны. Выпацканы, мурзаты. Это той, які не может долго усидеть на одном месте. Дыхтаваліся дзяўчаты. Валерія, хто будзе варыянт прапаноўваць? Адказваць будзе Ганна. Добра, Ганачка, слухаю. На нашу думку, чапурны – гэта той, які не можа доўга ўсядзець на адным месцы. Не, дзяўчаткі, бачыце? Магчыма, пераблыталі з гэтым размоўным словам шухерны. Так? Пэўна так. Тимофей. У команды дзьмухаўцы есть вариант? Ну, мы маем вариант, и отказывать будет Антонина. Антонина, калі ласка, поспрабуйте чапурны. Я лічу, что чапурны – это выпацканы мурзаты. Так и не знайшоўся ён правильный отказ. А ці памятаете вы такие дзеяслоў? Прычапурыць. Вось цяпер яго згадалі, дык прычапурыць гэта, упрыгожыць, прыхарашыць. Цяпер вы ведаеце, што чапурны гэта прыбраны, прыхарошаны. Дзякую, аплодысменты. Ну што ж, дзьмухаўцы, вам апошняе слова гэтага конкурсу. Так сама прыметнік, пякельны. Які гэта? Пякельны? Гэта непаваротлівы, неспешны. Жорсткі, бесчалавечны. Гэта моцнага целаскладу. Дужы. Тимофей, што прыдумалі дзьмухаўцы? Мы маем адказ, адказваць буду я. Калі ласка. Мы лічым, што пякельны – гэта жорсткі і бесчалавечны. Здагадаліся, вы маеце рацыю, малайцы! Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда». Побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Гузікі» 11 ачкоў. Каманда «Дзьмухаўцы» выйшла ў лідары, у яе 14 балаў. І мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем.
Теперь мы будем спробовать правильно уживать фразеологизмы. Попередне раскрым их сенс, але спочатку доведаемся, какие устойливые одинки выберут наши команды. Першим конверт с фразеологизмом выбирая капитан команды, у якой пакуль меньш очков. Гэта наши гузики. Поважаная Валерия, вы зараз убачите 6 конвертов. Парайтеся, калі ласка, с Ганной и с Лизой, які конверт вам выбрать. Личбу назовите. Валерия? 3. Третий конверт, калі ласка, покиньте. Зараз ён открыется. Хоть шаром покати. Хоть шаром покати. Знаёмы выраз? Да. Цудоўна, гэта ўжо мяне ўзрадавала. Дзяўчаты, запомніце яго. Паважаны Тимофей, Кацярына і Антаніна. Толькі 5 канвертаў засталося, любы, акрамя трэцяга. Можа, вы ўжо параіліся, калі ласка. Мы абралі 4-ты канверт. 4-ты канверт! І што ў ім? Паказаць пяткі. Паказаць пяткі. Спадзяюся, што і ваш фразеалагізм вам знаёмы. Ну что ж, у команды гузики хоть шаром покати, у команды дзьмухаўцы показать пятки. Запишите ваши фразеологизмы, шановные капитаны, и послухайте, что вам треба зрабіць. Шановные удельники, 30 секунд у вас будет, и за гэты час вам треба будет растлумачить сенс фразеологизма, скласти сказ и придумать, сгадать синоним с белорусской або отповедник с русской мовы. Фразеологизм с таким же або прикладно таким же значением. Працуйте. Девчатки, с цудоўнай команды гузики. Валерия, калі ласка, які фразеологизм у вас был? Мы вытягнули фразеологизм «хоть шаром покати». И я буду его тлумачить. Это значит, что у когось или дзесьці ничего нема. Абсолютно докладно. Малайчына, гэта ўжо 3 балы, вядома. Нічога нема, зусім пуста. Гэта правильны адказ. Хто прапануе сказ? Я пропоную сказ «У яго кишені хоть шаром покати». Выдатно! Добрый сказ! Ну, мы спадзяёмся, что у яго хутка у кишенях шмат что з'явится. Дякую. Ганночка, калі ласка, ваш синоним ці адпаведнік? Мы лічым, что адпаведнікам будзе «Ветер гуляе». Ветер гуляе. У яго хаці ветер гуляе. Зусім нічога нема. І гэта добры адказ, малайчынка. Я толькі дадам. Беларусы яшчэ скажуць. Ні хаты, ні лапаты. Ні вала, ні коня. А расіяне, ну вось гэты таксама вам знаёмы, ні кала, ні двара. Дзьмухаўцы, як жа падрыхтаваліся вы, мне цікава. Хто будзе тлумачыць сэнс фразеалагізма «паказаць пяткі»? Я. Каця, калі ласка. І на наш погляд «паказаць пяткі» значыць вельмі хутка ўцячы. Дакладна. Ваша праўда, Каця, гэта 3 балы ў вашу скарбонку. Так, хто наступны, Тимафей? Так, я склаў сказ. Яны паступілі да дома Міхася, але ён ужо паказаў пяткі. Цудоўны сказ! Яшчэ 3 балы зарабілі. І Антаніна? Я лічу, што ў рускай мове можна магчыма сказаць, пяткі сверкаюць. Малайчына, беларусы скажуць навастрыць лыжы, даць драла. Расіяне, даць драпака или задаць стрікача. Вот это вельми популярная фразеологизма. Дякую. Ну что ж, и команда гузики, и команда дзьмухаўцы зарабила у гэтым конкурсе 9 баллов. 9 и 9. Малайцы! Пакуль редактары подлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад нашага эксперта Святаслава Крупенькі. Шановныя гульцы, цікавыя вам трапіліся выразы, якія даволі часта сустракаюцца ў маўленні, і вы з імі ўдала справіліся. Мне асабліва няма чаго і дадаць.
Хіба ж то успомнив, як моя бабуля некалі, гэта да выразу хоть шаром по каці, калі заставалася маловато припасов, казала еще гэтак: запали, не тресни. А фразеологизм «показать пятки» назвичай багаты на синонимы, з яких мой любимый дать лататы. Жадаю поспеху у апошнім конкурсе. На рахунку команд 23 и 20 очков. Ну а мы переходим до апошняга этапа, цитуем. Задача гульцов у апошнім конкурсе с назвой «Цитуем» простая. Протягнуть фразу и заработать лидерские 3 баллы. У поэтичном задании по махчимости назвать автора. Коли ж радок протягнуть не отрымается, тады свой вариант может дать команда соперник, якая за кожный становчий отказ заробить на подборы 2 баллы. Починая команда «Гузики», яны покуль мают меньшую колькость баллов. Шановные девчатки, поглядите на экран. И проспевайте разом с артистами. И раптом песня спынилася. А якую фразу не допел Алексей Жигалкович? Девчаты, ведаете? Ведаем. Калиласка, кто Валерия? Ганна будет отказывать. Ганночка, калиласка? Няма лепей почуття, каб поесці смачна бульбы з мясцем. Докладный отказ, выдатно! Аплодисменты! Девчата, а может проспеваете? Бульба – это лад життя, нема лепей почуття, чем поесть смачно бульбы с мясом. Девчаты, дык вы еще и вокалистки, а кроме того, что выдатницы. Дякую вам. Я только додам, что эта песня «Бульба», слова Юлии Быковой, а музыка Евгена Олейникова. И вы бачили урывок с белорусского отбору на конкурс «Дитяче Евробачення». А, до речи, які год, може, ведаете? Може. Амаль 10 годов тому, 2008 год, Алексей Жигалкович. Дзьмухавцы, задание музычное вам, калі ласка, на экран. Чаровичками поля скивала. Молодцы! Музыка и словы народные. Песня Лявоніха. Дякую. Наступное задание поэтичное. И оно для команды «Гузики». Песня рвется и льется на раздольный вольный свет. Але хто яе пачуе? Валерия, подрихтовались? Да. Песня рвется и льется на раздольный вольный свет. Але кто ее почуе? Может, только сам поэт. Малайчина! Аплодисменты! Верш «Понад белым пухом вишня» ути маёвая песня. Скажите, калі ласка, а кто автор? Вы, ти, может, кто с команды ведая? Парайтесь, девчаты. Я так само буду отказывать. И автор Максим Богданович. Докладно. Малайчина. Ганна, Валерия, Лизавета, просто выдатницы. Наступное, Януш, и апошнее задание поэтичное для команды «Дзьмухаўцы». Я не поэта, укрый меня, Боже, не рвуся я к славе гэткой немало, хоть песеньку, думку и высную, можа. У нас есть отказ, и отказать будет Антонина. Антонина, калі ласка, прочитайте гэты верш и дадайте свой радок. Я не поэта, укрый меня, Боже, не рвуся я к славе гэткой немало. Хоть песенку, думку и выясню, може, зовусь я просто Янка Купала. Малайцы, малайцы. Верш называется «Я не поэта». А вось автора вы мне повинны назвать.
Аўтарам з'яўляецца Янка Купала. Гэта правільны, дакладны адказ. Малайцы! Аплодисменты! Телегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Дзьмухаўцы». У іх 32 балы. Малайцы! У скарбонцы каманды «Гузікі» таксама немала. 29 балаў! Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вамі была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.